Тут просто треба ось у другім акті рухатися хочей. Ось і все. Да бляха. Еще одно пошкодили меня. Да я ж подскочу. Третій акт буде? Бля, ще третій акт, серйозно? Може хопіть уже, ні? А я не знаю, це синхронні рухаються. А я коли буду бить? Я не повольні, але у синхроні. Короче, треба на лічення збирати. А, я їх зламав. Дім тебе механізм. Бля, і не поскараються. Я механізм типу зламав, і одна другой стає трошки. По рухах. Ну, тричак був простій, бо вони рухалися повольніше. Є. Корону бери, бери корону. Ага, я ще одна зосталася. Ні. А, яна просто падає, погляди, бля, гэта пришпільно зроблено, она просто упала, потому что я этот партнер не подтримливал. И она просто упала вниз. Бля, это гениально. И он мусил ее подтримать, а покольки он ее не тримал, она просто упала вниз. Мне на голову. Все, разбурил кукольный спектакль. Не, ну мне сподобалося гэта бик.
Где она такая пришпильная? Пілігрим фарумскай бясконцасці, напэўна, так гэта перакладаецца. Ты абраны. Так, давайте перекладать. Перекладач. You are chosen to hash, to head. Что значит has? Ты, карацей, рэдкі абраны, хто... Так, вечны пілігрым фарума. Ты рэдкі абраны, які ўзышоў на гэты апошні парог. Пачуй наше жаданне. Пачуй наше жаданне. І што будзе? Бля, ну чаму переклад ляцеў? Выканай яго, каб ты мог узняцца вышэй і ўбачыць канец свайго паломніцтва. І якое у тебя ваше жаданне? Мы пачулі гэтую песню. Мы пачулі песню архітэктараў у самым сэрцы нашай цытадэлі. Тыя, хто падтрымлівае наша царства, яго сцены, яго падлогі і яго голас, нават калі іншыя змоўкнуць. Яны праз паціфоны са мной размаўляюць нейкі. Мы пачулі ваш голас вартаўнікоў з іх вялікіх скляпенняў. Keepers. Вартаўнікі. Тыя, хто бароняць нашу гісторыю, нашыя малітвы і нашыя сакрэты сярод часоў. Мы пачулі мелодію кондактарс, праваднікоў. Мы пачулі мелодію дырыжораў, якія высока узвышаліся на сваіх бліскучых вежах. То бок кондактар гэта дирижер? Не ведаў такога. Яны несуць найцяжэйшую мантыю, яны правядуць нашу зямлю да велічыні. Пілігрым, вечны пілігрым фарума. Пачастуй нашай траістай песняй, каб ты мог узняцца і пакланіцца перад боскім сэрцам нашага каралеўства. Ну давайте я вам загуляю мелодию. Конечно, слухайте. Это не та мелодия.